Таямніцы тапонімаў, выявы бітваў ці ўвогуле свет дагары нагамі. Старыя мапы – гэта экскурс у гісторыю, культуру і філасофію, калі ўмець іх чытаць. У сталічным цэнтры сучасных мастацтваў можна гэтаму навучыцца. Наша задача раскрыть, как мыслили и как воспринимали этот мир визуально наши предки, начиная там с 13-го и заканчивая 19 веком. И карты для этого как бы окно в этот мир. На выставе ёсць першая мапа беларускага картографа Антонія Віда. Год яе нараджэння 1539, а некаторыя мапы ўводзяць у зман. Напрыклад, тут Вялікае княства Літоўскае раскінулася ад мора да мора, хоць дзяржава ў той час не мела такіх межаў. Спецыяльна для амбітнага радзівіла сіроткі мапу стварыў галандскі выдавец Джульема Блау. Создавая карту Европы, он прекрасно знал претензии радзівілов на территории Великого княжества Литовского и отобразил. Аднаўленні і рэканструкцыі мапаў таксама бываюць розныя. Даследнік Эдуард Куфцерын дэманструе якасныя копіі, а студыя Імагубай – ручную рэканструкцыю гравюры горадні 1568 года. Гэта першая сапраўдная выява беларускага горада. Акрамя таго, яна такая вялікая, настолькі падрабязная, што такой гравюрай не можа пахваліцца ніводны горад ва ўсходняй Еўропе і мала які горад у свеце ўвогуле. На жаль, у Беларусі арыгінальнага асобніка гэтай гравюры няма. Усяго ў свеце захавалася каля 10 асобнікаў. Гравюру аднавілі па тэхналогіі 16 стагоддзя, форму зрабілі ўручную. Даследнікам было важна адчуць, як працавалі з паперай, фарбай і прэсам старажытныя друкары. Грошы на рэканструкцыю сабралі краўдфандынгам, а летам гравюру прэзентуюць гарадзенскаму музею. Выстава працуе да 16 красавіка, то бок заўтра апошні шанец яе пабачыць у цэнтры сучасных мастацтваў. А ў чэрвені яе плануюць паказаць у гістарычным музеі. Александра Дорская, Белсад.